Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Умилованные у Христе Пану, браты и сестры, збираемся в этот день на ахвяры Святой Мши, каб адзначыць вялікую урачыстасць, касцёльную урачыстасць у небаўшэсця Пана нашага Езуса Христа. Праз гэты факт у небаўшэсця Пан Езус паказвае нам нашае хрысціянскае пакліканне. Ідзе туды, каб падрыхтаваць месца для кожнага з нас. Бо мы, якія з'яўляемся узлюбленымі Божымі дзецьмі, таксама пакліканы да вечнай радасці ў нябесным валадарстве. Аднак, таксама кожны раз, калі мы збіраемся на ахвяры Святой Мшы, ужо тут можам адчуць як быццам прадсмак неба, бо тут праз прыняцце найдаражэйшага цела і крыві Езуса Христа мы можам адчуць Божую прысутнасць, які так моцна, так сцісла з намі яднаецца. Таксама ад усяго сэрца хацелася прывітаць усіх тых, хто лучыцца з намі праз сродкі масавай камунікацыі, праз інтэрнэт-канал YouTube, праз і наш Інстаграм парафіяльны. Захвочваем усіх вас, дарагія браты і сёстры, да супольнай малітвы. Я падчас гэтай святой імшы прагну маліцца ў інтэнцыі памерлых, даручаючы Божай міласэрнасці Бурч, Міхала, Марыю, Францішка і ўсіх памерлых з гэтай сям'і. Няхай добры і ласкавы Пан стане для іх узнагародай у нябесным валадарстве. На пачатку гэтай святой імшы станем у праўдзе перад Богам і прызнаемся ў нашых грахах і слабасцях. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, валадару нябесны, Божа Ойча всемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Христе, Пане Божа, Баранку Божий, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Христе, з Духом Святым, у хвале Бога Айца. Амин. Молимся. Усемагутны Боже, у небаўшэсце Твайго Сына гэта ўзвышэнне чалавечай натуры. Прымі ад нас падзяку, якую мы поўныя святой радасці Табе ўзносім, з надзеяй, што як члены містычнага цела Христа злучымся з ім нашым галавою у вечнай славе, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя.
Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Першую кнігу я напісаў Тэафіле пра ўсё, што рабіў Езус і чаму вучыў ад пачатку аж да дня, у які ўзнёсся, даўшы праз Духа Святога загады апосталам, якіх выбраў, ды перад якімі з'явіўся жывым пасля сваёй мукі і у шматлікіх доказах. На працягу 40 дзён аб'яўляўся ім і казаў пра Божае валадарства. І калі разам елі, наказаў ім не адыходзіць з Єрусаліма, але чакаць абяцанага айцом, пра што вы чулі ад мяне. Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. А сабраныя пыталіся ў яго: «Пане, ці не ў гэтым часе ты адбудуеш каралеўства Ізраіля?» Ён жа адказаў ім: «Не вам ведаць часы ці поры, якія Айцец прызначыў сваёй уладай, але прымеце моц Духа Святога, які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі ў Єрусаліме, і ва ўсёй Юдэі, і ў Самарыі, і ажно да краю зямлі». І сказаўшы гэта, ён узнёсся на вачах іхніх, і воблака забрала яго з іхніх вачэй. І калі яны пільна ўзіраліся ў неба, як ён узыходзіў, вось два мужы сталі перад імі у белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэта Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». Гэта Слова Божае. Узнёсся Бог под радостные вокличи, узнёсся Бог под радостные вокличи. Усе народы, пляскайте в долони, радостным голосом ускликайте Богу. Бог грозный, Пан наивысшейший, великий владар над усей землей. Узнёсся Бог под радостные вокличи, узнёсся Бог под радостные вокличи, Пан при гуках трубы. Спявайте Богу, спявайте, спявайте нашему владару, спявайте. Узнёсся Бог под радостные вокличи, бо владар усей земли Бог, Ему гимн заспявайте. Бог владарить над народами, Бог сядить на своим троне святым. Узнёсся Бог под радостные вокличи. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, Бог Пана нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття у познанні Його, і просвітлив в очі серця вашого, каб ви ведали, у чим надія покликання Ягоного, і якое багаття славної спадщини Ягони для святих, і яка незмірна велич моці Ягони у нас, віруючих, простіяння могутної сили Ягони, яку Ён виявив у Христі, коли воскресил Его з мертвых и посадил праворуч себе на небесах, вышей за усялякое княжение, и уладу, и силу, и панование, и за усялякое имя, якое называют не только в гэтым веку, але и в будущем. И все покорил под ноги Ягоные,
і паставіў яго панад усім галавою касцёла, які ёсць целам ягоным, паўнатою таго, хто напаўняе ўсё ва ўсім. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ідіть і навчайтесь рабам, я з вами во всі дні аж до скончення віку. Аллилуйя. Пан з вами. Закінчення Святого Євангелія поводле Матвея. У той час 11 учняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус. І калі яго ўбачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумняваліся. Тады Езус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне усялякая ўлада на небе і на зямлі. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы, і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку». Гэта слова Пана. Узнесся Бог под радостные воклічы. Дарагія браты і сёстры, гэтыя словы, якія мы пачулі падчас рэфрэну рэспансарыйнага псальма, прызначанага на сённяшнюю святую імшу, перадае нашыя пачуцці у дзень, у якім мы адзначаем вялікую урачыстасць унебаўшэсця Пана. Пасля завяршэння сваёй місіі збаўлення чалавецтва Езус Хрыстус вяртаецца да дома свайго нябеснага Айца. Ён вяртаецца для таго, каб падрыхтаваць месца для кожнага з нас. Мы з вамі выйшлі з Божай рукі, створаныя на вобраз і падабенства Божае. Таму ўсе мы павінны вярнуцца да дому нашага нябеснага Айца. Сённяшняе першае чытанне з кнігі дзеяў апосталаў нагадвае пра саму падзею небаўшэсця Хрыста. У той час, калі апосталы суправаджалі Езуса сваім позіркам, з'явіліся ім два мужы у белых адзеннях і спыталіся ў іх: «Чаго ж вы стаіце і глядзіце ў неба?» Гэтае ж пытанне, дарагія браты і сёстры, сёння ставіць перад намі Касцёл. І мы таксама сябе можам запытацца: а што мы павінны рабіць пасля унебаўшэсця Езуса? Ці дастаткова толькі сядзець і глядзець і чакаць? А можа, трэба штосьці рабіць? Сённяшняе першае чытанне кажа нам аб тым, што толькі чакаць, толькі глядзець – гэта значыць вельмі моцна памыляцца. А што так сапраўды мы павінны тады рабіць? Адказ на гэтае пытанне дае тое ж самае першае чытанне. А менавіта тое, што кожны з нас, веруючы чалавек, умацаваны Святым Духам, павінен быць сведкам Хрыста ў сучасным свеце. Таму нам не дазволена проста так сядзець і чакаць, як духоўна загнівае і псуецца сучасны свет і яго культура. Праз нашае хрысціянскае сведчанне мы павінны лячыць наш сучасны свет ад хваробы адыходу ад веры. Гэтае заданне для ўсіх хрысціян, у тым ліку светскіх. Аб гэтым вельмі добра вучыць Другі Ватыканскі сабор.
Касцёл заахвочвае сваіх вернікаў праз іх прыкладнае хрысціянскае жыццё несці Хрыста ў самыя цёмныя закуткі сучаснага свету. Светскія людзі пакліканыя для таго, каб, дзякуючы ім, касцёл быў прысутны і дзейнічаў у такіх месцах і абставінах, дзе толькі яны могуць быць соллю зямлі. Яны павінны быць адказныя за справу евангелізацыі, і праз іх павінна ажыццяўляцца місійная дзейнасць касцёла. Дарагія браты і сёстры, сёння ва ўрачыстасць у небаўшэсця Пана мы становімся перад новым духоўным выпрабаваннем. Сёння касцёл скіроўвае да нас свае словы. Чаго вы стаіце і глядзіце ўверх? Гэтае пытанне вельмі важнае. Недастаткова толькі ведаць, што Езус уваскрос і ўзнёсся на неба і нічога не рабіць. Хтосьці сказаў, што не памыляецца той, хто нічога не робіць. Аднак так сапраўды ён памыляецца, па той простой прычыне, што нічога не робіць. Аб гэтым нам нагадвае Святое Пісанне, асабліва гэтае першае чытанне з кнігі Дзеяў апосталаў. Дарагія браты і сёстры, гэтую думку пра нашае хрысціянскае сведчанне, пра нашу адказнасць за евангелізацыю таксама працягвае сённяшняе Евангелле. Яно характарызуе нашае хрысціянскае заданне, якое Езус спачатку даручае апосталам, а пазней кожнаму з нас. Кажа ім: «Ідзіце і навучайце ўсе народы. Хрысціце іх у імя Отца і Сына і Духа Святога». Езус Христус даручыў кожнаму з нас вельмі важную місію, мэта якой аб'явіць Божую любоў у свеце, навучыць іншых людзей аб праўдзе збаўлення і далучыць да Христовага касцёла праз сакрамент Святога Хросту. Інакш кажучы, Бог запрашае кожнага з нас да рэалізацыі Христовага збаўлення ў свеце. Перад сваім унебаўшэсцем Езус Христус запэўнівае сваіх вучняў, што яны не застануцца адны, але прыйдзе суцяшыцель, Дух праўды, пасланы ад Айца, які іх навучыць праўдзе, пазбавіць іх ад боязі і недаверу, які тады яшчэ пануе ў супольнасці апосталаў і вучняў. Езус аб'яўляе Духа Святога, які пасля таго, як сыдзе на вучняў, будзе кіраваць Христовым касцёлам у справе евангелізацыі народаў. З таго моманту прайшло нямала часу, аднак і сёння гэтае заданне актуальнае для нас, веруючых людзей. Сёння Христус нам зноў паўтарае тыя словы, якія сказаў апосталам, каб мы не пераставалі трываць у яго навуцы, каб былі здольныя не толькі пазнаваць нашу веру, але дзяліцца ёй і яе абараняць. Христус адкрывае нам праўду аб дзейнасці Святога Духа ў нашым жыцці, а таксама аб тым, што нашая вера – гэта не прымус, але гэта запрашэнне. І калі мы гэтае запрашэнне прымаем, то тым самым згаджаемся жыць паводле навукі Езуса. У такім выпадку вельмі важна, каб у нашым жыцці была вернасць той жыццёвай праўдзе, той жыццёвай паставе, якую мы абралі. Бог кожнага з нас ставіць перад свядомым выбарам жыццёвай дарогі, аднак не прымушае выбіраць. Пан Бог выдатна усведамляе сваю магутнасць як валадар і стварыцель усяго на зямлі, але добра ведае нашу людскую слабасць і не хоча пакідаць нас аднымі. Для вучняў Хрыста момант яго унебаўшэсця, якому спадарожнічала вялікае здзіўленне і захапленне, праз нейкі час замяніўся на жорсткі пераслед. Аднак іх звычайны чалавечы страх і сумніў перамяніліся ў адважнае сведчанне Евангелля аж да праліцця крыві. І цяжка тут, дарагія браты і сёстры, не ўбачыць дзейнасць Духа Святога, які заўсёды умацоўваў вучняў, зрабіў іх адважнымі сведкамі Христовага збаўлення. А дзякуючы веры, іх не спалохалі шматлікія выпрабаванні, пераслед і нават смерць. Дарагія браты і сёстры, калі глядзім па-чалавечы, то
Jesús узыходзіць на неба ў той час, калі ён быў найбольш патрэбны сваім вучням. Але, як ён сам сказаў, калі не ўзыду да Айца, то не прыйдзе суцяшыцель Дух Святы. Магчыма, у момант у небаўшэсця вучні да канца яшчэ не ўсведамляюць, якое няпростае заданне дае ім Езус, кажучы: «Ідзіце і навучайце ўсе народы і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога». Тым не менш, як добра ведаем, з гэтым заданнем яны добра справіліся. Дарагія браты і сёстры, Езус Христус сёння заахвочае з нас, каб мы не баяліся жыццёвых выпрабаванняў, але перамагалі іх з вераю. Ён хоча, каб мы яшчэ раз задумаліся над сваім хрысціянскім пакліканнем і былі апостоламі нашага часу, каб праўду Евангелля мы прымалі, ёю жылі і дапамагалі іншым людзям больш спазнаць Хрыста, не баяцца адчыніць Яму дзверы сваіх сэрцаў. Дазволім жа Духу Святому асвятляць сцежку нашага штодзённага жыцця, асабліва калі шэрым і панурым, каб наш жыццёвы выбар быў заўсёды свядомы і пазбаўлены усялякага роду сумніву і боязі. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру у адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ў васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Езуса Хрыста, які ўзышоў на неба і сядзіць праваруч Айца, з даверам прадставім Богу нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён мужна абвяшчаў Божую праўду і указваў свету вечныя каштоўнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за місіянераў, каб яны абвяшчалі Христовае збаўленне усім народам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за народы, якія перажываюць канфлікты, каб запанаваў у іх краінах доўгачаканы спакой. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто не разумее годнасці людскога цела, каб яны зразумелі, што яно прызначана для ўдзелу ў вечным жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто прабывае здалёк ад сваёй сям'і, каб яны лучыліся з роднымі праз малітву і ўдзел у сакраментах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб надзея на вечнае жыццё заахвочвала нас да сумленнага выканання нашых штодзённых абавязкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрнасці Божай даручаем душы нашых блізкіх памерлых, асаблівым чынам памерлых бурч Міхала, Марыю, Францішка і памерлых з гэтай сям'і. Няхай добры Бог даруе ім усе зямныя правіны і далучыць да супольнасці святых у небе. Цябе просім.
Вислухай нас, Пане. Молімся об ласці спинення пандемії коронавірусу, об ласці виздараўлення для ўсіх хворых. Молімся за ўсіх супрацоўнікаў службы аховы здароўя, за ўсіх валанцёраў, усіх людзей добрай волі, якія дапамагаюць у барацьбе з пандэміяй, аб неабходныя сілы у ратаванні чалавечага жыцця, а таксама за ўсіх памерлых, хай добры Бог адурыць іх вечнай радасцю ў небе. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы праз справядлівае жыццё на зямлі дасягнулі вечнага жыцця з Христом, у небаўшэсці якога сёння святкуем, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Амén. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашую ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і усьому Костьолу Святому. Ойча справядлівы, пакорна складаем Табе гэтую ахвяру ва ўрачыстасць у небаўшэсця Твайго Сына. Дазволь, просім, каб праз гэты святы абмен дароў мы ўзнеслі нашыя сэрцы да неба праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святый Ойча, усемагутны вечны Божа, бо Пан Езус пераможца граху і смерці, узышоў сёння ў неба як валадар хвалы, якім захапляюцца анёлы. Ён пасрэднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету і валадар стварэння. Узыходзячы на неба, Ён не пакінуў нас у нашай нядолі, але перад намі увайшоў у нябесную Айчыну, каб умацаваць нашу надзею на тое, што мы, як члены Яго містычнага цела, таксама увойдзем туды за ім. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе ім хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог всемогутний,
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать: «Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, прийди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц. Хвала навеки. Пане Езу Христе,
Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, няхай заўсёды будзе з вами». И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Этой появляется и Пан наш Иисус Христос, который поможет нам, правдаючи життя вічне. Слава Ісусу Христу, Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Усемогутный, вечный Боже, Ты уже на земле даешь нам удел в небесных таямницах. Просим Тебе, наполни наше сердце тугою по небе, где наша человечая сутность пробывает с Тобою у Христе Иисусе, яки живи и владарить на веки вечные. Пане Єзу, про заступництво Марії, Маці Твоєї, яка народилася без любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народзинів, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якою духовно хочу усиновити і якою знаходиться в небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і отвагу, каб яны не забивали свайго дитяті, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Дзякуй сардэчна ўсім за супольную малітву. Сёння такая ёсць радасная навіна для касцёла на Беларусі, бо сёння папа Францішак назначыў нам новага нунцыя. Арцыбіскуп Анты Йозіч, паходзіць ён сам з Харватіі, таму пакуль ён до нас прыбудзе, захвочым усіх да малітву яго інтэнцыі, каб таксама дапамагаў развіццю пазней тут касцёлу на Беларусі. Дзякуй таксама усім тым, хто лучыўся з намі праз інтэрнэт, праз YouTube-канал, праз Instagram. І тут таксама хацеў бы выказаць словы падзякі для нашых рэжысёраў трансляцыі, для Паўла Слізевіча, для Марыі Чарняк, які ўжо амаль 2 месяцы клапоціцца пра тое, каб гэтая трансляцыя адбывалася кожную нядзелю і святы, якія ахвяруюць свой час, сваё старанне для гэтага. А таксама падзякаваць людзям добрай волі, якія ахвяравалі нам тэхнічныя сродкі, каб гэтая трансляцыя адбывалася ў вельмі добрай якасці. Няхай добры Бог будзе для вас узнагародаю. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Дякуємо Богу. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.